11 ліпеня чацвер у эфіры Белсат-Зум і я, яго вядоўца Віталь Бабін. Вітаю гаспадарства, пра важнае і актуальнае. Размаўляем з нашымі экспертамі, запрашаем. У Беларусі хочуць забараніць вейпы, давядзецца паліць звыклыя цыгареты. За выезд за мяжу можа пагражаць турма. Новы дакумент лукашэнкаўцаў супраць беларусаў, каго датычыць. Рускі мір у Віцебску. Чым парадуе беларусаў сёлетні славянскі базар? Электронныя цыгареты або вейпы неўзабаве могуць цалкам трапіць пад забарону ў Беларусі. Пра гэта ў эфіры праўладнага тэлеканалу СТВ паведаміў чалец Савету Рэспублікі Віктар Кандратовіч. Паводле чыноўніка адпаведны законапраект даручыла распрацаваць спікерка верхняй палаты лукашэнкаўскага парламенту Наталля Качанова. Віктар Кандратовіч, які таксама ачольвае Менскі гарадскі клінічны анкалагічны цэнтр, заявіў, што вейпы могуць выклікаць не толькі сардэчна-сасудзістыя, але і анкалагічныя захворванні. Чыноўнік адзначыў, што галоўную рызыку нясе не нікацін, а цяжкія металы, што ёсць у электронных цыгаретах. Вейпы і вадкасці для іх сёлета трапілі пад поўную забарону ў Казахстане. Ці сапраўды ўлады занепакоеныя праблемай ужывання вейпаў? Пра гэта мы паразмаўлялі з кіраўніком беларускага расследавальніцкага цэнтру Станіславам Івашкевічам. Станіслав, прывітанне. Вітаю. З чым, на твой погляд, можа быць звязаная гэтая ініцыятыва? Няўжо ўлады занепакоіліся забаронай вейпаў з прычыны, у першую чаргу, здароўя беларусаў? Ну, з одного боку, гэта сапраўды рэальны, так сказать, концерн. Гэта ёсць такая праблема, што гэтыя вейпы, яны сярод іншага маюць розныя салодкія прысмакі, то бок яны вельмі відавочныя, накіраваныя на моладзь, у тым ліку мы ведаем, што яна вельмі папулярная сярод непаўнагадовай моладзі. То бок, з аднаго боку, ёсць легітымная прычына гэтым занепакоіцца. З другого боку, трэба памятаць, што самы асноўны інструмент, даказаны па ўсім свеце, і лепш за які ніхто яшчэ не прыдумаў, гэта павелічэнне акцызаў на звычайны тытунь. Это першы крок, які прымаюцца краіны свету, і нават Расія ў гэтым плане ідзе уперадзе Беларусі. І мы вывучалі статыстыкі, калі рабілі нашы расследаванні пра тытунь, пра тое, як вельмі відавочна у прыватнасці ў краінах Еўразвязу пасля істотных павышэнняў акцызаў на тытунь і, адпаведна, кошту цыгарэт праз пэўны перыяд часу, пэўную колькасць гадоў, зніжалася відавочна спажыванне цыгарэт. У першую чаргу сярод моладзі як найбольш грашова ўразлівай групы. Александр Лукашенко у свой час рэагаваў на гэта некалькі гадоў таму. Задала яму пытанне гэта нейкая дэпутатка, по-моему, на нейкай прэсавай канферэнцыі, на што ён сказаў, што трэба з гэтым пытаннем вельмі асцярожна, таму што мы вось падымем акцызы, і здавалася б, бюджэт больш прыйдзе грошай, але на самай справе спажыванне упадзе значна менш, і атрымліваецца, мы атрымаем грошай менш. Таму у прыватнасці з гэтага, сярод іншага, мы можам заключыць, што ідзе ў яго разважанню у першую чаргу аб грашовых прыходах, а не аб эфекце на здароўе насельніцтва. Таму, значит, ён гэта тлумачыць тым, што, маўляў, вось ёсць фабрыка Нёман, на якой працуюць многа людзей, ёсць бюджэт горада. Але з другого боку, мы ведаем, што, напрыклад, збыт дзяржаўнай фабрыкі Нёман быў у 2018 годзе манаполізаваны Алексеем Алексіным, структурамі Алексея Алексіна, якога Еўразвяз і Злучаныя Штаты увялі пад санкцыі як гаманца Александра Лукашенка. Яны яго лічаць асабістым гаманцом Александра Лукашенка, то бок тым, хто збірае прыватныя падаткі з беларускай прамысловасці і з беларусаў у, на іх думку, асабістых інтарэсах Александра Лукашенка. Ну і такім чынам мы бачым, што тыя рэзоны, якія з'яўляюцца, яны сапраўды маюць месца, але калі мы глядзім на іншыя прыкметы, якія могуць сведчыць пра матывацыю, то, на жаль, мы бачым
матывацыю хутчэй грашовую, прычым не толькі грашовую інтарэсах бюджэта, але і грашовую інтарэсах асабіста фінансовага Александра Лукашенка. Яшчэ таксама сведчанне таго, што хочуць забараніць вось гэтыя вейпы, гэта скарачэнне колькасці кантрабандных цыгарэт у заходнія краіны. Ці гэта можа быць таксама звязана нейкім чынам? Это мне нагадвае пра у свой час, як аргументавалася здаражэнне нафтапрадуктаў. Значыць, калі сусветны кошт нафты ішоў на гору, ну, тады, значит, тлумачылася, што нафтапрадукты даражаюць, таму што здаражаў кошт сыравіны. Калі сусветны кошт нафты апускаўся ўніз, то тлумачылі, што гэта таксама прычына, каб здаражалі нафтапрадукты, таму што зніжаюцца доходы ад экспорту нафтапрадуктаў, іх трэба кампенсаваць больш высокімі ўнутранымі коштамі. Таму гэта падобная можа быць мотивацыя, а менавіта тое, што скарачаюцца кантрабандныя доходы, а это значыць, што трэба павысіць доходы і бюджэтных арганізацый і, адпаведна, гаманцоў, якія звязаныя з тым, каб уводзіць частку долі ад збыту на ўнутраным рынку. Гэта можа быць цалкам прычына, бо так, мы ўбачылі, што пасля таго, як пачалі больш уважліва дзяржавы суседнія на захадзе з Беларусю, у прыватнасці Літва і Польша, кантраляваць недопуск санкцыйных грузаў, а менавіта драўніны, цэмента і угнаенняў, то мы ўбачылі, што вельмі і упало поступление контрабандных цыгарет, якія хаваліся ў грузах дзяржаўных прадпрыемстваў, а менавіта ў грузах з угнаеннямі з драўнінай сцены. Стася, а калі, напрыклад, Беларусі самой не наладзіць вытворчасць гэтых вейпаў, тады праблема сама развяжацца? Я думаю, калі такое здарыцца, то будуць і выключэнні ў гэтым законе, паслабленні альбо выключэнні, як мы бачылі, напрыклад, з тым, што улады ўвялі так званыя контрсанкцыі супраць развязу і забаранілі увозіць шакалад, значыць, з заходняй Еўропы. Ну і вельмі хутка мы бачылі, што у гэтым правіле ёсць выключэнне для асабіста трэнера па тэнісе Александра Лукашенка і Сергея Цицерина, які асабіста які таксама пад санкцыямі як гаманец Александра Лукашенкі. І фірма, якая належыць брату яго верагоднай палюбоўніцы, ну, а дакладней яго спадарожніцы па пляжных курортах, то ёй было акурат дазволена імпартаваць гэта, і кошты у выніку таго, што забарона дзейнічала для ўсіх іншых, а для яго была зроблена выключэнне, то ён гэта дазволіла яму павялічыць кошты гэтых шакаладак, такіх як Риттерспорт і астатнія, у 1,5 раза. У той час, як у насельніцтва доступ да гэтага скараціўся. Таму так, як толькі хто-небудзь з прыбліжаных бізнесоўцаў з гаманцоў Александра Лукашенкі возьмецца за гэтую вытворчасць, то мы, верагодна, будзем назіраць паслабленне. Не так давно падобная забарона была ўведзеная ў Казахстане. Ці гэта значыць, што беларускія ўлады таксама бяруць прыклад з сяброўскай краіны па ДКБ? Ну, як я ўжо сказаў, рэзон, які яны заяўляюць, ён мае месца. Праблема ў тым, што гэтыя крокі, калі глядзець комплексна на праблему, то незразумела, чаму першы гэты крок, а не павелічэнне акцызаў на тытунь. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Першыя знішчальнікі F-16 сёлета летам будуць змагацца ва ўкраінскім небе, запэўніў міністр замежных спраў Украіны Дмытро Кулеба. Таксама ён адзначыў, што заходнія партнёры гатовыя перадаць Кіеву ўсе магчымыя сістэмы Пэтрыет. Пра іншыя навіны з замежжа і з Беларусі ў нашым дайджэсце. У Беларусі ўвялі крымінальную адказнасць за выезд за мяжу без дазволу. Гэта тычыцца толькі тых асобаў, якія маюць доступ да дзяржаўных сакрэтаў. Змены ў крымінальны кодекс набудуць моц праз 10 дзён. Парушальнікам пагражае штраф або арышт, або абмежаванне волі на тэрмін да 3 гадоў, або пазбаўленне волі на той жа тэрмін. Аднак цяпер у крымінальным артыкуле з'явілася трэцяя частка. Яна вызначае пакаранне за незаконны выезд, які меў цяжкія наступствы. У такім выпадку парушальніку пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі.
Бацькі ў Беларусі змогуць самі аддаваць дзяцей у так званую спецыяльную школу для іхнай рэабілітацыі. Адпаведныя змены ў закон датычны прафілактыкі безнагляднасці і правапарушэнняў непаўналетніх падпісаў Лукашенко. Бацькі могуць вызначыць і тэрмін утрымання ва ўстанове ад школьнай чвэрці да каляндарнага года. Пры жаданні дзіцё можна забраць дадому раней. Дагэтуль жа адправіць дзяцей у спецшколу можна было толькі праз судовую пастанову. Святлана Ціханаўская сустрэлася з міністрам замежных справаў Польшчы Радославам Сікорскім на палях саміту НАТО. Дэмакратычная лідарка заклікала палітыка працягнуць падтрыманне Белсату і захаваць яго незалежнасць. Апрача таго, Святлана Ціханаўская папрасіла Радослава Сікорскага змягчыць умовы правозу тавараў фізічнымі асобамі праз польска-беларускую мяжу, ды працягнуць выдачу візаў у першую чаргу гуманітарных. А з прэм'ер-міністркай Эстоніі Каяй Калас падчас сустрэчы ў Вашынгтоне Святлана Ціханаўская абмеркавала стратэгію еўрапейскага звязу ў справе Беларусі. Расійскія сілавікі пачалі дапытваць нашых суайчыннікаў, якія едуць з еўразвязу ў Беларусь праз Калінінград. Як даведалася выданне «Вот так», ужо ад некалькіх нашых суайчыннікаў на памежным пераходзе патрабавалі перадаць звесткі пра знаёмых з Беларусі і Расіі, якія падтрымліваюць Украіну. Віцебск прымае гасцей. У гэтыя гадзіны ў горадзе праходзіць урачыстая цырымонія адкрыцця міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар». Гледачоў на гала-канцэрт прываблівалі прозвішчамі знакамітых выканаўцаў, пераважна расійскай эстрады. Напярэдадні на славянскім базары з сольным канцэртам выступіў Олег Газманаў. Артыст, які публічна падтрымлівае гэтак званую СВА, прэзентаваў на сцэне ў Віцебску сваю новую песню з гучнаю назваю «Русский мир». Найбліжэйшымі днямі сольнымі канцэртамі на славянскім базары выступяць Любоў Успенская і Ані Лорак. Нарадзінкі Украіны, якія пасля пачатку паўнамаштабнай вайны працягваюць жыць і працаваць у Расіі. Прадстаўнікі Расіі заяўленыя і на іншых імпрэзах фестывалю, а вось дэлегацыі з прыязнай рэжыму Лукашэнкі Арменіі сёлета чакаць на славянскім базары не варта. У канцы чэрвеня сталася вядома, што краіна адмовілася ад удзелу ў фестывалі. З намі на сувязі шматгадовы вядоўца фестывалю «Славянскі базар» Дзяніс Дудзінскі. Дзяніс, вітаю. Добрый день, добрый день. Вайна і музыка – вось што першае кідаецца ў вочы, калі мы размаўляем пра славянскі базар гэтага года. Арганізатары фестывалю уласна паабяцалі, цытата, «прыгожы канцэрт у рамках саюзнай дзяржавы, прысвечаны вялікай айчыннай вайне». Чаму нават падчас музычнага фестывалю вось не абысціся, на твой погляд, без гэтага пабедабесія? Ну, тут, во-первых, нужно понимать, что и сам фестиваль – это уже категории, которые давным-давно не предоставлены сами себе. Это исключительно или рупор пропаганды, или государственный инструмент для продвижения своей политики, для своих интересов. Поэтому и сейчас вот то, что происходит в Беларуси, собственно говоря, «Славянский базар» – это есть отражение того, что происходит. Вот это вот победобесие чуть ли не каждую неделю, где-то танки, люди в военных формах, вспомним, можем повторить, Хатынь, и вот это вот все. Разумеется, это надо помнить. Мы обязаны это помнить, и мы помним, но вот так выпячивать это вперед, так обычно делают, когда и с экономикой все плохо, и когда в социальной политике все плохо, и когда люди злые, вот им нужно бросить хотя бы такую кость, вспомнить, какие мы были великие. И поэтому и «Славянский базар», конечно же, не обошла эта ситуация на Славянском базаре. Каждый день, каждый час, каждую минуту. Вставай, страна огромная, День Победы, и люди в военной форме просто вели бы это все тогда. Вот была бы их воля. Ну уж это был бы перегиб, и они это, слава богу, понимают, но не факт, что через год-два такое не будет. Поэтому никакого отношения ни к музыке, ни к фестивалю, ни к конкурсу сейчас, вот последних 2, 3, 4 года Славянский базар не имеет. Это только политика. Разам з тым, вось бачым, што прыязджаюць расійскія артысты ў якасці асноўнага госця, які прыехаў у Віцебск, гэта быў Олег Газманаў. І менавіта «Славянскі базар» распачаўся з ягоных сольных канцэртаў. Ён таксама выканаў свой першае такое выкананне было песні «Русский мир», і яшчэ песню «Вперед, Россия». Ці гэта значыць, што ўласна гэтыя расійскія артысты ўспрымаюць Беларусь проста як частку Расіі? Или воспринимают, или хотят воспринимать, или будут воспринимать. Все к этому идет. Мы же тоже, да, вы же тоже читаете, смотрите.
информацию, новости. Вы понимаете, что Беларусь уже не то что в процессе потери самостоятельности, она потеряла полностью свою самостоятельность, полностью свою самость. Это действительно на сегодняшний день это часть, ну, по всем показателям, какие ты не возьми, это все равно часть России. Олег Газманов выступал, я помню, когда еще в десятых, там, в 11-12 году, когда и организаторы, и российские организаторы, и белорусские организаторы Олега Газманова приглашали, примерно это было так: ребята, но этот слишком дорого, этот не приедет, у него концерт, очень хотелось бы этого, но нет. Слушайте, ну никого не остается. Ну что ж, ну тогда уж Газманова придется приглашать. Ну, на безрыбье, что называется, и Газманов. И вот спустя вот столько-то лет, оказывается, Олег Газманов — это хедлайнер славянского базара. То есть если раньше на этой сцене выступали мировые звезды, то сейчас даже вот откуда-то вот достали Олега Газманова, сдули с него пыль, песок из него высыпали, ну и давай, Олег Газманов. А что Олег Газманов? Ясное дело, что ну, вот эти вот песни про эскадрон уже где-то здесь, но нужно что-то новое. А что новое Олег Газманов смог? Мы Россия, мы вперед, мы победим. Но это очень унизительно. Во-первых, унизительно для самой страны Беларуси, да даже для Белоруссии это унизительно. Это унизительно для самого славянского базара и для культуры, искусства вообще, и для белорусской в частности. Ну, сапраўды, не так шмат артыстаў нават з Расіі прыязджаюць, і разам з тым некаторыя пагаджаюцца, да прыкладу, Ані Лорак, ці ім ставяць нейкія умовы для ўдзелу, ці сапраўды пагаджаюцца, бо гэта прывабныя ганарары, хаця, в прынцыпе, ты кажаш, што гэтыя ганарары не настолькі прывабныя, каб, напрыклад, адмяніць нейкі сольны канцэрт у іншым горадзе. Пра якія сумы тут можа весціся гаворка? Как правило, там же идет следующий набор. Вот не часто именно даже российские артисты приезжают, вот просто я приехал на Славянский базар, чтобы выступить в открытии, 2 песни спеть и уехать. Либо это за очень большие деньги, ну, будьте любезны, хотя бы 50 тысяч евро за это. Ну, опять-таки, зависит от ранга, от рейтинга артиста там в России. Но чаще всего это перехватывают, ну, это нормально, это выгодно. Артиста, который вот он, допустим, раньше... Вот он в Смоленске, у него был сольный концерт, а через 4 дня у него, например, в Варшаве сольный концерт. Ну, это еще до всех событий, да? И, соответственно, вот организаторы Славянского базара: к нам на денек, заедьте, там 10, 20, 30 лишних тысяч евро упадет вам. Ну, конечно, почему бы нет? Ну, что ему заехать? То же самое и с западными звездами было. Это совершенно нормальный момент. Или человек приехал в Минске, у него концерт, или в Витебске у него потом будет концерт вечером, как, например, там Би-2 неоднократно было. Ведь у них в конце Славянского базара концерт, ну, заодно давайте вы и на закрытии выступите, вы же все равно за пару дней приедете. Да, давайте, не вопрос-то. Вот, поэтому, ну, а когда это сольный концерт Филиппа Киркорова, то, конечно же, бедного несчастного Филиппа Киркорова будут юзать уже по полной. Он будет и в закрытии, он будет там, допустим, и в жюри, он и будет и в детском конкурсе, и петь, и плясать, и ходить на голове, и во всех конкурсах он будет и в закрытии, и потом еще второй сольный концерт Филиппа Киркорова. Ну, то есть такая вот, это нормально. Раз уж взяли кого-то, кто может принести деньги в казну, и непосредственно городу и области, то почему бы это не сделать? Поэтому, ну, там до 100 тысяч евро, это огромные, действительно огромные деньги. Разам з тым бачым, што колькасць удзельнікаў з кожным годам скарачаецца. Вось у гэтым годзе планавалі, власна, што будзе 33 краіны прадстаўленыя. У выніку возьмуць удзел у конкурснай праграме прадстаўнікі 22 краінаў. Тады якая будучыня славянскага базару? Праз 2-3 гады, апрача Расіі, напрыклад, і Казахстану, больш ніхто не будзе там выступаць? Ну, вы знаете, если смотреть в перспективе, вот в развитии Славянский базар, да, я сейчас 2 вещи скажу. Первое — это что было и что будет. Что будет, это вы сами сделаете вывод. И второе, почему так происходит. Я уже говорил, что это все-таки политика сейчас. Вы вспомните, в 90-е это когда приезжали действительно мега уровня звезды, когда Мишель Легран сидел в жюри
конкурса, когда в жюри конкурса Алла Пугачева, ну, это было уже как-то, ну, Алла Пугачева, чё, подумаешь, тут у нас такие, Томас Андерс, Боссон, там Робертино Лоретти, вот это просто кого я вспоминаю сейчас, когда открытие славянского базара на сцене стояли 3 президента. Лукашенко, Ельцин, и не помню, только Кравчук тогда был, наверное. Вот, 3 президента, то есть это уровень и масштаб был. Но это 90-е годы, вот надо было как-то вот это вот славянское братство поддерживать. Далее, развитие конкурса. То есть внутри конкурса приходилось проводить еще конкурс, потому что было огромное количество участников. Из Австралии приезжали, из африканских стран приезжали, из Латинской Америки приезжали. Но это действительно было потрясающая просто вещь, потрясающая по своему накалу, по своему наполнению. Ну, сейчас, разумеется, европейские страны отказываются. Если кто-то из европейских стран приезжает, то это, скорее всего, переехавшие туда россияне, которые продолжают петь, ну и вот свою дочку или там подопечную толкают. Вот типа мы из Германии. Ура, Германия тоже с нами принимает участие. Нават Армения адмовілася ў гэтым годзе ад удзелу ў славянскім базары. Да. Соответственно, это вот я первую часть озвучил, что вот если посмотреть, как это было и к чему это вот сейчас приходит, количество дней, раньше это было неделя и больше, но то теперь это вот скукожилось все до 4 дней, вот все. Далее, если раньше это не только Витебск, это вся область была задействована вот именно в славянском базаре. О городе я уже вообще не говорю. Там джаз звучал. Это 24 часа в сутки что-то происходило. Это театральные встречи. Это были не просто какой-то no-name антрепризный театр. Это приезжали театрищи и международные, и российские театры. И там действительно были звезды, и звезды джаза, и звезды оперы. И все это происходило. То теперь это скукоживается до такого вот белорусско-российско-междусобойчика, к сожалению. И вот вторую часть я сейчас озвучу. Да, это все политика. Вот какая политика, славянский базар, есть отражение этой политики. И, конечно же, я хочу сказать сразу, прекрасные люди, что бы мы ни говорили о славянском базаре, нужен он, не нужен, прекрасные люди, прекрасный коллектив от режиссеров, администраторов до работников сцены, это штучный товар, и то есть их вот так целиком можно, да хоть в Голливуд, они сделают действительно яркую картинку, бриллиант. Но в то же самое время вот приходят вот такие серьезные люди из министерств в костюмах и галстуках и говорят, вот это плохо, это нам не нравится, а что это сверху у нас здесь падает, это некрасиво. Говорит, нет, вы не понимаете, это же театральная задумка, это должно быть, нет, вот это убрать, это вычеркнуть. В это же время телевизионщики, которые вместе с режиссером на площадке выявили, а это же прямая трансляция, выявили, как, что, куда камера будет. И вот за пару часов вот приходят вот эти товарищи и говорят, нет, вот это вычеркнуть, все остальное нас не интересует, как вы будете это все делать. Уйдите, уберите государственное из славянского базара, отдайте это в частные руки. В Беларуси это невозможно. Разумеется, сейчас невозможно. И вот тогда вы увидите, каким прекрасным, процветающим, наряду с Сан-Ремо, с новой волной, каким прекрасным фестивалем сможет стать славянский базар. Пусть это будет частный капитал, пусть туда приезжают иностранные режиссеры, ставят, делают, творят, взрывают воздушные шары. Вот уйдите, люди в галстуках и в костюмах, пожалуйста, не трогайте, хотя бы не разрушайте то, что еще осталось от славянского, от прекрасной идеи. Што ж, спадзяемся, што гэтая ідэя будзе рэалізавана ўжо ў будучай Беларусі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. І пад канец порцыя пазітыву з маларыты. Да мясцовых ветэрынарных дактароў днямі прыйшоў кот. Аднак высветлілася, што дапамогі патрабуе не сам чатырохлапы, а ягоная сяброўка. Котку з перабітаю лапаю адмыслоўцы знайшлі ў кустах ды забралі для лекавання. Чым скончылася гэтая гісторыя? Пропонуем поглядеть без комментария. Что там случилось?
І на гэтым у нас усе навіны. Зазірайце ў нашыя сацыяльныя сеткі, там інфармацыі яшчэ больш. Я ж з вами развітваюся. Да хуткай сустрэчы.